Добрый день усім добрым людям. На дворе студень. І здаецца, ось такія веснавыя лужы стаяць, быццам бы снег растаяў, але снега ў гэтым годзе і не было. Гэта дарылася ЧП. Под ногами квач, все разбухло. Вось тут у нас працоўнае месца. Вось колодец, ему цалкам поўны воды. Гэта мы уже откачалі з дапамогай 2 помпаў. А што здарылася? Зараз я там покажу бліжэй. Вось там вентиль стаіць, ён з кітайскага з алюмінія. І згніла разьба, якая ўваходзіць у трайнік, і адтуль хвастала мама не гаруй. Зараз паспрабуем гэта ўсё разабраць і адрамантаваць. Вось паглядзіце, што стала з краном. Яго цалкам паела нейкая. Ну, пачаў карадзіраваць разьба. Адламалася. І потоп. Потоп на весь двор. Добра бачна, дзе старая разьба засталася. Вось тут. Усё, што вось латуннае, больш-менш перахаднікі. Не піля яны, вось, бачыце, аж блішчаць жоўценькім добра, а гэта згніло. Часова паставіў шланг, і вода пайшла людзям. А там кацёл, трэба падпітваць яго, бо без ціску не будзе працаваць. А гэтага шланга хопіць тут ім да весны, а ў весну пераробіць. Калі ўсё гэта вода сыдзе, уже пак крыху сыходзіць. Нема падпіткі. Толькі вон блішчаць лужыны.